Якую ідэю прыдумаў Лукашенко? Куды ён так раптоўна з'ехаў, а таксама што вядома пра ракіроўку міліцэйскіх начальнікаў і новы этап барацьбы з прыватнай медыцынай? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. На учорашняй нарадзе, прысвечанай прамысловасці, Лукашенко прыдумаў, як вырашыць кадравыя праблемы на беларускіх прадпрыемствах. Цяпер не хапае аж 23 тысячы рабочых, найбольшы дэфіцыт слесараў, кіроўцаў, станочнікаў і зваршчыкаў. Сур'ёзнасць праблемы прызнае і сам Лукашенко, але ж што рабіць? І ідэя ў яго вось такая. Не хватает рабочих. Может быть, правительству пришло время подумать о привлечении ушедших, тех же пенсионеров. Среди них есть много активных, желающих работать людей. Пускай не рванем на 30 тысяч человек, но мы найдем несколько тысяч патриотично настроенных людей, которые можем позвать на производство, они с удовольствием придут и будут работать, и большую пользу приносить. Прычым звярніце ўвагу, як Лукашенко выдзеліў словы пра патрыятычна настроеных. Ну, рвануць не рванём, затое ўсе вакансіі закрытыя і ўсе работнікі за ўладу. Але ладно, цікавей тут яшчэ вось што. Сам Лукашенко прызнаў, што вялікай праблемай стала і замацаванне моладзі на прадпрыемствах, прычым не толькі сярод рабочых. Не хапае і канструктараў, інжынераў і распрацоўшчыкаў. Праўда, тут ужо Лукашенко клікаць пенсіянераў не хоча, таму ён даў заданне Мінпрамысловасці і Мінадукацыі неяк сумесна вырашыць гэтае пытанне. Акрамя таго, Лукашенко анансаваў унікальную аперацыю, але не хірургічную ці, барані Божа, ваенную, а эканамічную. Гаворка пра яго любімае рэгуляванне цэнаў. Праўда, тут жа Лукашенко авансам знайшоў крайніх і адразу удакладніў, што калі нічога не атрымаецца, то вінаватыя будуць чыноўнікі. Ну і на дарожку Лукашенко паскардзіўся на рост карупцыйных злачынстваў сярод сваіх жа чыноўнікаў. Хотите сидеть в тюрьме, а не работать? Пожалуйста. Таксама Лукашенко прыдумаў новае свята для сілавікоў і экстрана з'ехаў з Беларусі, але пра ўсё па парадку. Сёння стала вядома, што Лукашенко вылеціў у Маскву на сустрэчу з Пуціним. І цікава тут тое, што загадзя пра гэтую паездку нічога не паведамлялася. У планах Лукашэнкі сустрэча сам-насам з Пуціним наконт бяспекі і супрацоўніцтва, а пасля і сумеснае мерапрыемства з нагоды Дня касманаўтыкі, які будзе 12 красавіка. Лукашенко жа цяпер лічыць Беларусь касмічнай дзяржавай пасля таго, як былая сцюардэса Белавія Васілеўская правяла 2 тыдні на МКС. Але перад ад'ездам Лукашенко падпісаў указ пра новае свята для людзей у пагонах – Дзень работнікаў камітэта дзяржаўнага кантролю. Гэты камітэт правярае прадпрыемствы і чыноўнікаў, прасцей кажучы, сочыць за тым, каб бюджэтныя грошы ішлі туды, куды трэба. У гэтую структуру ўваходзіць і сумна вядомы дэпартамент фінансавых расследаванняў ці скарочана ДФР. Гэта своеасаблівая фінансавая міліцыя, якая апошнім часам па факце стала часткай паліцыі палітычнай, выконваючы замовы Лукашэнкі па ліквідацыі бізнесаў, пасадках няўгодных ці выцісканні іх за мяжу праз фабрыкацыю эканамічных крымінальных справаў. Нядаўна была інфармацыя пра масавае затрыманне афіцэраў у шэрагах ДФР. Працяг пакуль невядомы, але ж падобна, што на рэпутацыю ведамства ў цэлым гэта не вельмі паўплывала, бо прайшло пару месяцаў і вось вам, калі ласка, прафесійнае свята ад Лукашэнкі. Святкаваць гэты дзень КДК будуць 2 жніўня. Тады ж, калі і дзень дэсантніка, таму спадзяемся, што месца ў фантанах хопіць усім жадаючым. Дзіўная ракіроўка міліцэйскіх начальнікаў. У Брэскай і Мінскай абласцях памянялі месцамі палкоўнікаў. Першы намеснік начальніка міліцыі Мінскай вобласці Віталь Казлоў пераведзены на аналагічную пасаду на Берасцейшчыне, а яго калега Аляксандр Кісель з Брэскай абласной міліцыі пайшоў на месца Казлова ў міліцыю Мінаблвыканкама. Што раптам здарылася, пакуль не зразумела, але абодва міліцэйскіх палкоўніка цалкам лаяльныя да ўладаў, Лукашэнкі і рэпрэсій. Абодва сілавіка праявілі сябе ў жорсткім падаўленні мірных пратэстаў у 2020 годзе, а Казлоў таксама стаў сумна вядомай зоркай інтэрнэту дзякуючы злівам хакераў. Голас, падобны да Казлова, гучыць на аўдыязапісе пра затрыманне Ціханаўскага. Той жа голас ёсць на скандальным абмеркаванні Чамаданавай, дзе суразмоўцы выказваюцца пра яе, скажем так, не вельмі кампліментарна, а часам і пераходзяць на прамыя абразы.
Тым часам усё больш закручваюцца гайкі для прыватных медцэнтраў. Грошы ў гэтай сферы круцяцца вельмі вялікія, што даўно ўжо муляе вока чыноўнікам. І цяпер чарговая серыя. На гэты раз улады збіраюцца павысіць патрабаванні для дактароў у прыватных клініках. Чыноўнікі тлумачаць гэта тым, што на сённяшні дзень у прыватнай медустанове можа працаваць лекар з другой медкатэгорыі, які толькі 3 гады адпрацаваў пасля інстытута. Але часцяком такі лекар выконвае хірургічныя ўмяшанні, якія на высокім узроўні здольны рабіць толькі хірург з 5-7гадовым стажам працы. Таму чыноўнікі хочуць зрабіць так, каб у прыватных медцэнтрах было дазволена працаваць толькі ўрачам першай і вышэйшай кваліфікацыйнай катэгорыі. Прычым чыноўнікі запэўніваюць, што гэта не зачыстка канкурэнтаў, а клопат пра людзей. Наколькі гэта блізка да праўды, каментаваць не будзем, але заўважым вось што. Гэта ўжо не першы такі клопат пра людзей адносна прыватнай медыцыны. Асабліва такі клопат актывізаваўся пасля прыходу на пасаду міністра здароўя Аляксандра Хаджаева. Ён раней ужо анансаваў, што цэны ў дзяржаўных медустановах і прыватных клініках мусяць быць аднолькавымі. Цяпер яшчэ і такая вось норма пра дактароў. Магчыма, гэта сапраўды клопат пра людзей, вось толькі не пра пацыентаў, а пра людзей дзяржаўных, бо прыватныя клінікі гэта ўсё ж бізнес, і калі ім стане нявыгадна працаваць, то яны проста пачнуць закрывацца. І падобна, што ў фантазіях чыноўнікаў план такі. Хай сабе і закрываюцца, і тады замест прыватных клінік людзі масава пайдуць па платныя паслугі ў дзяржаўныя бальніцы і паліклінікі. На беларускіх прылаўках з'яўляецца ўсё больш санкцыйных слодачаў. Гэта і шакалад, і цукеркі, і вафлі еўрапейскай вытворчасці. На пытанне, як так атрымліваецца, адказ вельмі просты, бо на іх продажы багацее блізкі сябар Лукашэнкі Сяргей Цяцерын. Як заўважылі журналісты праекта «Бюро», гэтыя прысмакі ў Беларусі прадае кампанія, аформленая на цяцерынскага падначаленага Сяргея Мацвеева. Сам Цяцерын займацца гэтым не можа, бо з 21 года знаходзіцца пад санкцыямі як кашалёк Лукашэнкі. Але ж якраз у гэты кашалёк, хутчэй за ўсё, і капаюць грошы беларусаў за замежныя смаколікі. Прычым грошы гэта немалыя. За 23 год кампанія цяцерынскага пратэжэ атрымала амаль 2,5 мільёны даляраў чыстага прыбытку. Дзікуха адбываецца ў Барысаве. Там жыхары аднаго з дамоў падалі ў суд на камунальшчыкаў за тое, што ў іх кватэры лезуць пацукі і нават кусаюць людзей. Жыхары запатрабавалі, каб камунальшчыкі прынялі меры, правялі дэзінфекцыю і заканапацілі дзіркі, праз якія лезуць пацукі. А таксама барысаўчане запатрабавалі па 5000 рублёў кампенсацыі за маральную шкоду. У выніку суд жыхары выйгралі, але ж кампенсацыю ім прысудзілі традыцыйна меншую. Яны атрымалі па 1300 рублёў за свае пакуты, а камунальшчыку абавязалі прывесці іх жыллё ў парадак. Бабуля так хацела на вёску, што ў яе западозрылі праблемы з галавой, і ў выніку не памыліліся. У Мінску 76гадовая жанчына выставіла на продаж сваю двухпакаёўку. Хутка знайшліся і пакупнікі, але пры сустрэчы яны нешта насцярожыліся. Жанчына так ужо рамантычна распавядала пра будучы пераезд у вёску, што ў пакупнікоў закралася думка, што нешта тут не так. Яны папрасілі гаспадыню кватэры неяк пацвердзіць, што яна мае права заключаць такія угоды. І як высветлілася, зрабілі гэта недарма. Аказалася, што больш за 10 гадоў пенсіянерка стаіць на ўліку ў дактароў праз пэўныя праблемы з псіхікай, а часам нават лячылася ў стацыянары. Адпаведна, такая хвароба пазбаўляе жанчыну здольнасці разумець характар і значэнне рашэння аб продажы кватэры. Так што, на шчасце для пакупнікоў, здзелка адмянілася, бо ў будучыні яны маглі б атрымаць шмат праблем. Калі б сваякі ці нейкія нашчадкі апратэставалі гэты продаж, пакупнікі б засталіся і без грошай, і без кватэры. Беларускіх школьнікаў чакае новы падручнік гісторыі. Цяпер яшчэ больш пра лукашэнкаўскі. Міністр адукацыі Іванец анансаваў змены. Па яго словах, ужо амаль гатовы дапаможнік для 10 класа, а ў наступным годзе будуць тэсціраваць падручнік і для 11класнікаў. Прычым у апошнім міністр абяцае аж цэлы вялікі раздзел прысвечаны пратэстам 2020 года. З якіх пазіцый аўтары новага падручніка будуць распавядаць пра гэтыя падзеі, здагадацца няцяжка. Улады ўжо выкарыстоўваюць тэму пратэстаў у прапагандзе ў школе. Так, фатаграфіі з пратэстаў уключаныя ў падручнікі па новым факультатыве «Генацыд беларускага народа». Аўтары дапаможніка праводзяць прамыя антыгістарычныя паралелі паміж калабарацыяністамі часоў Другой сусветнай вайны і пратэстоўцамі з нацыянальнымі сцягамі, якія выходзілі супраць гвалту і фальсіфікацый у 2020 годзе.
На Гомельшчыне з цеплавозаў проста на хаду злівалі дызельнае паліва. Звярніце ўвагу на відэа. Бачна, як у састаў падчас руху падсаджваецца так званы пасажыр з кучай каністраў, а пазней ён жа скідвае свайму паплечніку тыя ж ёмістасці, якія ўжо поўнае паліва. Прычым рабілася гэта ўсё арганізаванай групай. Па словах следчых, у змову ўступілі 6 машыністаў цеплавоза і 5 жыхароў пасёлка Акцябрскі. Налётчыкі плацілі лакаматыўнай брыгадзе за кожны выкрадзены літр, а таксама пры кожным разе атрымлівалі ад машыністаў каля 20 літраў бясплатна ў якасці бонуса. Пасля тое скрадзенае паліва перапрадавалі знаёмым па цане ніжэйшай за рынкавую. Агулам такім чынам скралі аж 12,5 тонн паліва. Цяпер і машыністаў, і злодзеяў чакае крыміналка, суд і да 7 гадоў калоніі. З падачы Лукашэнкі ў Беларусі працягваюць змаганне з камнямі. Пасля яго абурэнняў камнямі на палях Гродзеншчыны чыноўнікі ў іншых рэгіёнах не сталі чакаць вывалачкі і пачалі арганізоўваць збор тых камянёў самастойна. Як правіла, на такія працы зганяюць бюджэтнікаў, настаўнікаў, студэнтаў альбо салдатаў. Але ў мінскім раёне пайшлі далей і прымусілі збіраць камяні асуджаных на хатнюю хімію, якія не маюць сталай працы. Прычым, як хваліцца міліцыя і чыноўнікі, гэта ўжо не першы такі вопыт. Увосені і ўзімку тых жа асуджаных прымушаюць збіраць лісце і прыбіраць снег. Ці заплацілі людзям за гэтую прымусовую працу, невядома. Але кіраўнік аграпрадпрыемства «Усход», чые палі прыбіралі асуджаныя, ужо выступіў з падзякай. Праўда, не работнікам, а сілавікам. Маўляў, дзякуй міліцыі за арганізацыю пасяўной. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.